Сёмы дзень навенны праз заступніцтва святога Карло Акуціса. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Думка святога Карлу. Навяртанне – гэта ўзнясенне вачэй з зямлі ў неба. Шчырае скіраванне вачэй да Бога хапае чалавеку для вяртання да свайго Створцы. Разважанне на распачацце. Для кожнага хрысціяніна крыніцай моцы у ахвяраванні сябе Богу Айцу павінна быць паяднанне з Хрыстом замучаным. Менавіта гэта дазваляе чалавеку веруючаму мужна прымаць на сябе штодзённыя цяжкасці і адрачэнні. Словы Езуса «Без мяне нічога не можаце ўчыніць» пераконваюць у тым, што без камуніі з Езусам Хрыстом мы не ў стане споўніць вельмі важную умову добрага ўдзелу ў яго ахвяры. Гэта значыць вучыцца прыносіць Богу ў ахвяры самых сябе. Святы Павел, усведамляючы гэтую праўду, пісаў: «Усё магу ў Хрысце, які узмацняе мяне». Таму кожны, хто адчувае патрэбу ахвяравання сябе, павінен свядома перажываць еднасць з Езусам Хрыстом, які сам спазнаў смак ахвяравання сябе Айцу праз цярпенне, муку і крыжовую смерць. З жыцця святога Карло. Калі ў 2006 годзе Карло даведаўся, што хворы на невылечную форму лейкеміі, рэшту свайго жыцця, усе свае цярпенні ён без рэшты прысвяціў касцёлу і ахвяраваў за святога Айца Бенедыкта XVI. Карло памёр 12 кастрычніка 2006 года у 15гадовым узросце і, згодна з яго воляй, быў пахаваны ў Асізі, куды раней ездзіў з бацькамі на лецішча. Беатыфікацыйны працэс Карло Акуціса быў распачаты ў 2013 годзе, праз 7 гадоў пасля яго смерці. З літаніі да святога Карло. Святы Карло Акуціс, маліся за нас. Адданы ўшанавальнік беззаганнай Панны Марыі, маліся за нас. Заступнік і прыклад моладзі, маліся за нас. Апякуня ўсіх людзей, маліся за нас. Ахвяраванне навенны. Божа наш Ойча, дзякуем Табе за тое, што Ты даў нам святога Карло, які для моладзі з'яўляецца асаблівым прыкладам жыцця, а для кожнага з нас заклікам да святасці. Ты, Божа, учыніў з Еўхарыстыі аўтамагістраль да нябёсаў і дазволіў Карло быць закаханым у Тваім Сыне, Езусе Хрысце. Ты таксама даў нам беззаганную Панну Марыю, як нашу ўзлюбленую маму, і дазваляеш пры дапамозе ружанца праслаўляць яе веліч
і любоў. Прымі, Божа міласэрны, малітву святога Карла ў нашых інтэнцыях, якія мы ўзносім да Цябе праз яго заступніцтва падчас гэтай навенны. Няхай яго ўсмешка напаўняе надзеяй кожнага чалавека і з'яўляецца святлом для нашых сэрц у штодзённым імкненні да дасканаласці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен.